Город любимый мой Витебск. Я пра Віцебск пісала шмат вершаў і на рускай, і на беларускай мовах. Але гэта былі другія вершыкі, не той, што я зараз прачытаю. Гэта былі такія чатыры радкі прывітання музеям Шагала, мастакам найцудоўнейшы дар. Край чужы гэта неба з эмалем, замест зоркі жаўцее ліхтар. А зараз я прачытаю верш «Город любимый мой Витебск». І гэты верш стаў песняй, і яго спявае Ганна Сарапеня на беларускай мове. Яна і на рускай спявае гэты верш. А музыку напісаў ізраільскі кампазітар Юрый Павалоцкі. Так гэта вось такі верш. Город, любимый мой Витебск, ты мне мелодыі дорож, плёскат знаёмы на Віцьбе, ціхі шагалаўскі дворак, казачным святам запомніцца, яркім, прыгожым, як мары. Белой Успенскую звонницей, стройным касцёлам Варвары. Город мой — лепшая крэпасць, кожны жыхар жывапісец, кожны легенда ці эпас, кожны малюе ці піша, Руцкі нас творамі лечыць. Дыхаюць праўдай карціны, пэн, Марк Шагал і Малевич вас запрашаюць гасцінна. Город мой, ціхі і сонны, зоркі сагрэе ўночы, горад прыгожы, бяздонны, радуе кожнаму вочы. Граюць на скрыпцы анёлы, музыку слухаюць астры. Горад, як кветкі, вясёлы, гэтай хвілінай шчаснай. Верш гэты быў напісаны падчас славянскага базару, таму ён такі вясёлы і прыемны.